Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. А я як це не. Зноў і зноў у міры Госпаду памолімся. Помилуй. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Усе святую, беззаганную, найдабраславеннейшую Валадарку нашу, Багародзіцу вечна Дзеву Марыю, з усімі святымі памянуўшы самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Госпадзе Божа наш, збаў народ свой, дабраславі ўдзел свой, паўнату царквы сваёй захавай, свяці тых, хто любіць красу дома Твайго, праслаў жа іх боскую сваю сілу і не пакінь нас, якія спадзяёмся на Цябе. Бо Твая ўлада, Тваё ёсць валадарства, сіла і слава, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Імя Твайго і змілуй нас. Ты памінаў запіскі? Запіскі памінаў? Спасибо, Алексей. Зноў і зноў у міры Госпаду памолімся. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Усесвятую, беззаганную, дабраславеннейшую Валадарку нашу, Багародзіцу Вечнадзеву Марыю, з усімі святымі памянуўшы самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Ты даў нам гэтыя супольныя і згодныя малітвы і паабяцаў выканаць, калі двое ці трое моляцца ў згодзе дзеля імя Твайго. Ты цяпер выканай просьбы слуг Тваіх, якія наказаў ім. У гэтым веку кіруючы нас да Тваёй істыны, а ў будучым даючы жыццё вечнае. Бо Ты добры, чалавекалюбны Бог, і Табе славу ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Прыйдзіце, будзем радасна славіць Госпада, будзем пець Богу, Збавіцелю нашаму. Сыне Божы, што ўваскрос з мёртвых, уратуй нас, якія пяём Табе. Алілуя. Станем з удзячнасцю перад абліччам Ягоным, у песнях уславім Яго. Сыне Божы, што ўваскрос з мёртвых, уратуй нас, якія пяём Табе. Алілуя. Гасподзь Бог вялікі і ўладар магутны над усёй зямлёй. Сыне Божы, што ўваскрос з мёртвых, уратуй нас, якія пяём Табе. Алілуя. У руках Ягоных усе канцы зямлі, і вышыні гор належаць Яму. Сыне Божы, што ўваскрос з мёртвых, уратуй нас, якія пяём Табе. Алілуя. Ягонае мора, Ён стварыў яго, і сушы рукі Ягоныя далі выгляд. Сыне Божы, што ўваскрос з мёртвых, уратуй нас, якія пяём Табе. Алілуя. Уладару Госпадзе Божа наш, які заснаваў на нябёсах чыны і воінствы анёлаў і арханёлаў для служэння Тваёй славы. Зрабі, каб з гэтым уваходам нашым уваход святых анёлаў адбыўся, і каб яны разам з намі служылі і славілі Тваю добрасць. Бо належыць Табе ўсякая слава, пашана і пакланенне, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амінь. Дабраславёны ўваход святых Тваіх заўжды, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амінь. Мудрасць, станьма прама. Прыйдзіце, паклонімся і прыпадзем да Хрыста. Сыне Божы, што ўваскрос з мёртвых, уратуй нас, якія пяём Табе. Алілуя. Калі зышоў на смерць і жыццё несмяротнае, ты знішчыў пекла ззяннем боскасці Тваёй, калі ж ты памерлых за Тваю уваскрасіў, усе сілы нябесныя ўскрыкнулі, жыццё даўшы Хрысце Божа наш, слава Табе. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу. Зямлі Пінскае Парастак, князь Ізраільскі. Царквы праваслаўнай заступнік, пастыр добры, настаўнік і накавы народа суцяшальнік, правадны вызнаўца любові, молі Хрыста Бога, славіцца душам нашым. Цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Могутная Уладарка Багародзіца, мы верныя слугі Твае, выбаўленыя Табою ад бедаў, песні ўдзячнасці і перамогі Табе прыносім, Ты ж, маючы сілу непераможную, ад усіх напасцяў выратуй нас, каб нам усклікнуць Табе. Радуйся, Дзева Маці. Госпаду памолімся. Госпадзе, памілуй. Божа святы, Ты між святых спачываеш, Цябе трысвятым голасам серафімы апяваюць і херувімы ўсхваляюць. Табе ўсе нябесныя сілы пакланяюцца, Ты прывёў усё з нябыту ў быццё. Ты стварыў чалавека на вобраз свой і падабенства сваё, і ўсімі сваімі дарамі яго аздобіў. Тым, хто просіць, Ты даеш мудрасць і розум, і не зважаеш на грахі, але пакаянне прызначыў дзеля збаўлення. Ты нас, упакораных і нягодных слугаў Тваіх, зрабіў годнымі ў гэтую гадзіну стаць перад славаю святога Твайго Ахвярніка і належнае пакланенне і ўсхваленне Табе прыносіць. Сам, Уладару, прыймі і ад нашых грэшных вуснаў трысвяты спеў, і наведай нас у добрасці Тваёй, выбач нам усякую правіну, свядомую ж і несвядомую, асвяці нашы душы і целы, і дай нам у пабожнасці служыць Табе ва ўсе дні жыцця нашага, малітвамі Святой Багародзіцы і ўсіх святых, якія спрадвеку Табе дагадзілі, бо святы Ты, Божа наш, і Табе славу ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. Божа, святы моцны, святы несмяротны. Амінь. Дабраславёны, хто прыходзіць у імя Гасподняе, дабраславёны на прастоле валадарства Твайго заўжды, і цяпер, і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Памілуй нас, святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй, памілуй нас. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, і цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Святы несмяротны, памілуй, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй, памілуй нас. Будзем уважлівымі, мір усім. Духу Твайму. Прамудрасць. Прокимен другі, моц мая і спеў мой Гасподзь, і стаў Ён маім збаўленнем. Моц мая і спеў мой Гасподзь, і стаў Ён маім збаўленнем. Навучай, навучыў мяне Гасподзь, на смерць не аддаў мяне. Моц Мая і мой Гасподзь, і стаў Ён маім спасеннем. Моц мая і спеў мой Гасподзь, Будзем уважлівымі, прамудрасць. Да Каласянаў пасланне святога апостала Паўла чытанне. Будзем уважлівымі. Браты і сёстры, калі з'явіцца Хрыстос, жыццё наша, тады і вы з'явіцеся разам з Ім у славе. Дык мярцвіце члены вашы, што на зямлі: распуту, нячыстасць, благое пажаданне, хцівасць, якая ёсць ідалапаклонствам, за што гнеў Божы прыходзіць на сыноў і дачок непакорнасці, сярод якіх і вы раней хадзілі, калі жылі між імі. А цяпер вы адкіньце ўсё: гнеў, ярасць, ліхоту, блюзнерствы, брыдкаслоўе з вуснаў вашых. Не хлусіце адзін аднаму, распрануўшыся са старога чалавека з учынкамі ягонымі і апрануўшыся ў новага, які аднаўляецца ў пазнанні паводле вобразу таго, хто яго стварыў, дзе няма грэка і іўдэя, дзе няма абразання і неабразання, варвара, скіфа, слугі, свабоднага, але ўсё і ва ўсім адзіны Хрыстос. Амінь. Алілуя, алілуя, алілуя. Няхай пачуе цябе Гасподзь у дзень смутку, няхай абароніць цябе. Імя Бога Якавага. Госпадзе, уратуй валадара і пачуй нас у той дзень, калі мы будзем клікаць Цябе. Запалі ў сэрцах нашых, чалавекалюбны ўладару, Твайго богапазнання незгасальнае святло, і адкрый вочы нашага розуму да разумення Тваёй евангельскай пропаведзі. Укладзі ў нас і страх перад дабрашчаснымі Тваімі запаветамі, каб мы, растаптаўшы ўсе цялесныя пажаднасці, жылі духоўным жыццём, пра ўсё, што даспадобы Табе, і думаючы, і так робячы. Бо Ты, святленне душ і целаў нашых, Хрысце Божа, і Табе славу ўзносім з беспачатным Тваім Айцом і з усесвятым і добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. Прамудрасць, станьма прама, выслухаем святога Евангелля. Мір усім. Паводле Лукі святога Евангелля чытанне. Будзем уважлівымі. Сказаў Гасподзь прытчу гэтую: адзін чалавек рабіў вялікую вячэру і паклікаў многіх, і паслаў раба свайго ў час вячэры сказаць пакліканым: «Прыходзьце, бо ўжо гатова ўсё». І пачалі ўсе як адзін прасіць прабачэння. Першы сказаў яму: «Я купіў поле, і мне трэба пайсці паглядзець яго. Прашу цябе, прабач мне». І другі сказаў: «Я купіў 5 пар валоў, і іду выпрабоўваць іх. Прашу цябе, прабач мне». І іншы сказаў: «Я жаніўся, і таму не магу прыйсці». І прыйшоўшы, раб той паведаміў гаспадару свайму гэта. Тады, разгневаўшыся, гаспадар дому сказаў рабу свайму: «Выйдзі хутчэй на вуліцы, завулкі горада і прывядзі сюды і ўбогіх, і калек, і сляпых, і кульгавых». І сказаў раб: «Гаспадар, зроблена, як ты загадаў, і яшчэ месца ёсць». І сказаў гаспадар рабу: «Выйдзі да дарог і загарадзяў, і ўгавары прыйсці, каб напоўніўся дом мой. Бо кажу вам, што ніхто з тых людзей пакліканых не пакаштуе маёй вячэры, бо многа пакліканых, але мала выбраных». У імя Айца і Сына і Святога Духа. Сядайце, будзь ласка. Дарагія браты і сёстры, гэта прытча сапраўды і для нас. Па-першае, што за праблема, якую падымае Гасподзь Ісус Хрыстос? Праблема таго, што вот мы бачым нейкага гаспадара, які кліча гасцей, і гэтыя госці адзін за адным адмаўляюцца. А хто гэтыя госці? Гэта вельмі блізкія сябры. І праблема палягае ў тым, што яны фармальна застаюцца сябрамі, фармальна ў іх ёсць адносіны, але насамрэч любоў паміж імі ўжо ахаладзела. Засталася толькі фармальнасць. І яны, калі іх запрашаюць, яны аддаюць перавагу іншаму. Хтосьці свайму бізнесу, хтосьці сваёй сям'і, хтосьці яшчэ нейкім сваім заняткам. І гэтая любоў да свайго бізнеса, да сваіх справаў, сваёй сям'і, яна становіцца большая, чым любоў вось таго, хто іх заклікае. А мы ведаем, што калі чалавек любіць кагосьці, то ён заўсёды імкнецца туды, да таго, каго ён любіць. І тут уже не будзе перашкодай там ні твой бізнес, ні твоя сям'я, ні твои заняткі. Ты просто імкнешся, бо ты любіш. Што мы бачым у гэтай сітуацыі? Мы бачым сітуацыю. Делай любові. І гэта, канешне, напамін нам усім, бо вот ёсць такая характарыстыка, можа, вот наша людская, не самая лепшая, калі мы прывыкаем як бы да нашых адносін з Богам, вот, ну, ён же нікуды не падзенецца, ён же заўсёды з намі. І так, вот, і вот паступова мы як бы аддаём перавагу іншым любовям, іншым нашым любовям, а любоў да Бога, яна, нібыта яна і ёсць, як вот у гэтых людзей. Да? Яны ж там з ім не пасварылись, нічога. Нібыта яна і ёсць, але яна адсоўваецца ўсё далей, далей, далей. І гэта, канешне, такі напамін, што любоў Божая на першым месцы. І другое, што другі вот такі сэнс, лінія, кантэкст гэтай прытчы, гэта тое, што ну, у перспектыве такога вечнага Божага промысла пра прамыслення пра людзей. Чаму? Бо гэтая прытча была сказана іудэям, і уласна першы сэнс — гэта іўдэйскі народ, які першым павінен быў прыйсці, але не прыйшоў, і таму вось пачалася вось гэтая місія. Вот у Евангелі мы чыталі, гаспадар кажа сваім рабам: «Ідзіце і клічце, ідзіце паўсюль, там па перавулках, вуліцах, плошчах, збірайце кульгавых, там хворых, крывых, там усіх вядзіце сюды». Чаму так гаворыцца? Бо, канешне, тыя народы, да каго звярнулася вось гэтае слово пропаведзі Христа, слова Евангелія, яны былі не ідэальнымі народамі. Яны шанавалі ідалаў, яны прыносілі чалавека ахвяры, яны прадаваліся страшным грахам. Але той, хто адгукаецца на гэтае запрашэнне вось гэтага вялікага гаспадара, ён мяняецца, ён уваходзіць у гэтую Божую прастору, ён ацаляецца, становіцца іншым. Ён пачынае адпавядаць таму, хто яго запрасіў. І вось гэта таксама гісторыя, так скажем, пропаведзі слова евангельскага. Але там ёсць яшчэ адзін узровень разумення гэтай прытчы, а менавіта калі Господь кажа, ну вот прыходзіць яго слуга, які клікаў усіх, кажа: «Господі, усіх паклікаў. Але ёсць яшчэ месца». Ён кажа: «А, ёсць яшчэ месца, ідзі яшчэ кліч, яшчэ шукай, яшчэ пераконвай». І, значыцца, што гэта такое? Вот ёсць такі цікавы погляд святых айцоў на гэты момант, што вот быў сатана, дзенніца, адзін з самых вялікіх божых анёлаў, які спакусіў мноства, мірыяды іншых анёлаў, якія сталі дэманамі, як і ён, і адпалі ад Бога. І вот у Бога як бы свободное место. І вот ёсць такі погляд, некаторыя, не ўсе, некаторыя святыя айцы у хрысціянскім багаслоўі вот представлены такі погляд, што канец гэтага свету нашага наступіць тады, калі Господь збярэ патрэбную колькасць людзей, якія займуць месцы вось гэтых адпалых анёлаў. Таму, дарагія мои, месцы лімітаваныя. Да. Трэба паклапаціцца пра тое, каб заняць сваё месца. Мы з айцом Георгіем уже занялі. Таму, Да. да. Не факт, не факт, не факт. Но я заняў. Як кажуць отец Александр, не кажы гоп, пакуль не пераскочыш. Вось. Так што я вельмі хацеў бы, вот праўда, вельмі хацеў бы, каб у Царстве Божым кожны з нас знайшоў сваё месца. Каб мы былі удзельнікамі, былі і сталі удзельнікамі вось гэтай вечнай Божай трапезы, гэтага вечнага Божага піру. Каб мы не адкідвалі Божую любоў і не рабілі яе такой на фоне нашага жыцця, каб яна была зместам нашага жыцця. І як цудоўна было, дарагія мои, вот калі мы будзем там, Сустрэцца усім разам. Усім разам сустрэцца ў Царстве Божым і там сябрыну, такую вот сябрыну з Госпадам нашым Ісусам Хрыстом, з прападобным Лявонціем, вот, мы з отцом Александром, усе мы, вот, і вот так вот у доме Нябеснага Айца, у славе і радасці і удзячнасці Госпаду жыць усім нам. Амінь. Скажам усе ад усёй душы, ад усяго розуму нашага, скажам. Госпадзе, памілуй. Госпадзе ўсевладны Божа айцоў нашых, молімся Табе, выслухай і памілуй. Памілуй нас, Божа, па вялікай міласці Тваёй, молімся Табе, выслухай і памілуй. Таксама молімся за набожных хрысціян. Таксама молімся за вялікага Спадара нашага, найсвяцейшага ўсесветнага патрыярха Варфаламея, за супольнасць нашу, за прасвітараў, дыяканаў, манахаў, манахінь і за ўсіх у Хрысце братоў і сясцёр нашых. Таксама молімся Табе, Госпаду Богу нашаму, пачуй голас малення нашага і малітву і памілуй людзей Тваіх. Цяжарную Кацярыну, Аллу, Алексея, Александру, Виктора, Марину, Людмилу, Наталью, Алену, Юрия, Светлану, Владимира, Жанну, Андрея, Дарину, Миланию, Людмилу, Наталью, Дмитрия, Сергея, Викторию, Наталью, Людмилу, Клаудию, Анну, Максима, Тамару, Дениса, Бориса, Татьяну, Віру, Юлію, Марину, Тимофея, Аурелія, Маріуса, Саулюса, Явету, Александра, Оксану, Ганну, Татьяну, Олега, Максима, Ирину, Константина, Виолетту, Владимира, Романа, Алену, Надею, Александра, Андрея, Евгена, Ольгу, Дениса. Ласкаю, шчодрасцямі Тваімі задаволь усе просьбы іх і прабач ім усе правіны вольныя, міжвольныя. Няхай добра будуць прынятыя малітвы і міласціны іх перад прастолам валадарства Твайго, і абарані іх ад ворагаў бачных і нябачных, ад усялякай напасці, бяды і гора і хвароб збаў іх, і падай ім здароўе і даўгалецце, скажам усе: Госпадзе, выслухай і памілуй. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Таксама молімся за ўсіх несправядліва зняволеных братоў і сясцёр нашых, і за іх вызваленне, скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Таксама молімся за ўсіх братоў і сясцёр нашых, хто ўчора былі вызвалены, і за тое, каб яны знайшлі сваё месца у новым жыцці. Скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Яшчэ молімся за ўсіх, хто вымушана пакінуў свае дамы і радзіму, і абдараванне ўсяго патрэбнага для жыцця, аб хутчэйшым вяртанні дадому, скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Таксама молімся за Украіну і яе народ, за ўсіх, хто праз вайну страціў родных, здароўе, дамы і свой штодзённы хлеб, каб Гасподзь сам абараніў іх, суцешыў, ацаліў і забяспечыў усім неабходным для жыцця, скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. За дараванне перамогі народу Украіны, за сканчэнне вайны, за дараванне свабоды беларускаму народу і за пакаянне ўсіх, хто чыніць гвалт, прыгнёт і беззаконне, скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Таксама молімся за ахвярадаўцаў, дабрачынцаў у святым і пачэсным храме гэтым, за ўсіх, хто тут спявае, за працаўнікоў і за ўсіх прысутных тут людзей, хто чакае Цябе вялікай багатай міласці. Госпадзе Божа наш, прымі шчырыя малітвы слуг Тваіх і змілуйся над намі паводле велічы Тваёй міласэрнасці. Пашлі даброту Тваю на нас і на ўсіх людзей Тваіх, якія чакаюць ад Цябе багацця Твайго змілавання. Бо Ты міласцівы і чалавекалюбны Бог, і Табе славу ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Госпаду памолімся. Госпадзе Ісусе Хрысце Божа наш, Божа ўсякай міласэрнасці і дабротаў, чыя спагада бязмерная і чалавекалюбства быццам неспасцігальная глыбіня марская, прыходзім да Тваёй велічы з любоўю і ўдзячнасцю і дзякуем Табе за Твае дабрадзействы, якія Ты явіў на вызваленых братах і сёстрах нашых. І прыносячы Табе гэтую нашую удзячную малітву, хвалім, славім, узвялічваем у песнях Цябе, нашага Госпада, Уладара і Дабрачынца, просім Цябе, прымі сёння малітвы нас, пакорных слугаў Тваіх, і вызвалі ўсіх, хто яшчэ знаходзіцца ў месцах няволі, у несправядлівым зняволенні, чые просьбы Ты міласэрна споўні. Не забудь нас і ў будучыні, але зрабі, каб мы удасканальваліся у дабрадзейнасцях і шчырай любові. Захавай вызваленых братоў і сясцёр нашых і тых, хто яшчэ знаходзіцца ў зняволенні, ад усялякіх няшчасцяў і закалотаў, і дай усім нам супакой. Зрабі ўсіх нас годнымі прыносіць падзяку і хвалу Табе за Твае вялікія дабрадзействы да нас, разам з Тваім прадвечным Айцом і ўсесвятым добрым і жыццядайным Тваім Духам, праслаўленаму ў адной сутнасці Богу. Слава Табе, Божа, дабрачынца наш, на векі вякоў. Памілуй нас, Божа, па вялікай міласці Тваёй, молімся Табе, выслухай і памілуй. Госпадзе, памілуй, Госпадзе. Яшчэ молімся за ўпакаенне душ спачылых дзяцей Тваіх. Воіна Олександра, Петра, Ольги, Миколи, Степаниди, воїна Кузьми, Миколи, Тетяни, Ксенії, Анни, Анастасії, воїна Олексія, померлих воїнів Сергія, Олександра, Лариси, приснопам'ятної Олександра, Надії, Миколая, Михаїла, Миколая, Ганни, Дар'ї, Ольги, Тетяни, Миколая, Алексея, Сергея, Максима, Іоанна, Марії, Аурики, Раїси, Вольги, Олександра, Галіни, Хелени, Юзефи, Валентини, Кирила, Веры, Федора, Ольги, Владимира, Катерины, Олеся, Вітольда і ўсіх, хто аддаў жыцці свае за годнасць, волю і незалежнасць беларускага народу, і за выбачэнь, і за ўсіх ад веку спачылых айцоў і маці, братоў і сясцёр нашых, і за выбачэнне ім усякае правіны вольнае ж і міжвольнае. Каб Гасподзь Бог усяліў душы іх туды, дзе ўсе праведныя спачываюць. Міласці Божае, валадарства нябеснага, адпушчэнне грахоў іх у Хрыста, несмяротнага валадара і Бога нашага, просім. Госпаду памолімся. Божа, духаві ўсякае плоці, Ты смерць перамог і д'ябла пакарыў, і жыццё свету Твайму даў. Сам, Госпадзе, упакой душы спачылых дзяцей Тваіх, усіх, за каго мы сёння тут молімся, у месцы светлым, у месцы квітнеючым, у месцы спакойным, адкуль уцяклі пакуты, журба і стагнанне, усякае саграшэнне, учыненае імі словам або ўчынкам, або думкаю, як добры і чалавекалюбны Бог, прабач. Бо няма чалавека, які б жыў бы і не зграшыў, бо Ты толькі адзін без граху. Праўда Твая, праўда навекі, і слова Тваё ісціна. Бо Ты ўваскрасенне, жыццё і ўпакаенне спачылых дзяцей Тваіх, усіх, за каго мы сёння тут молімся, Хрысце Божа наш, і Табе славу ўзносім з беспачатным Тваім Айцом, прасвятым і добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. Зноў і зноў у міры Госпаду памолімся. Абарані, збаў, памілуй і захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Мудрасць, каб мы пад уладаю Тваёю заўжды ахаваныя, Табе славу ўзносілі. Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Ніхто са звязаных цялеснымі пажадамі, асалодамі не варты набліжацца да Цябе і служыць Табе, Валадару славы, бо служыць Табе велічна і страшна нават для саміх нябесных сілаў, але дзеля невымоўнай, невымернай сваёй любові да людзей Ты, не стаўшы іншым і не змяніўшыся, стаў чалавекам і нашым першасвятаром, і як валадар усіх свяшчэннадзеяння гэтага служэння, прынясення бяскроўнай ахвяры даручыў нам. Ты адзіны, Госпадзе Божа наш, валодаеш усім на небе і на зямлі. Цябе носяць на херувімскім прастоле Господа Серафімаў і Валадара Ізраільскага. Толькі Ты, святы і сярод святых спачываеш, Цябе малю, адзінага, добрага, заўсёды гатовага выслухаць. Зірні на мяне, грэшнага, нягоднага слугу Твайго, ачысці маю душу і сэрца ад злога сумлення. Дапусці мяне сілаю Святога Твайго Духа, паколькі я надзелены ласкаю святарства, стаць святым Тваім ахвярнікам, прынесці ў ахвяру Тваё святое ўсячыстае Цела і пачэсную Кроў. Да Цябе прыходжу, схіліўшы галаву, і малюся Табе. Не адвярні аблічча Твайго святога ад мяне, не адлучы мяне ад дзяцей Тваіх, але зрабі мяне, грэшнага, нягоднага слугу Твайго, годным, каб прынесці Табе гэтыя дары, бо Ты ёсць той, хто прыносіць ахвяру і прыносіцца ў ахвяру, хто прымае, каго раздаюць, Хрысце Божа. Табе славу ўзносім разам з беспачатным Тваім Айцом і з усесвятым і добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амінь. Ήττα Χερουβὶμ μυστικῶς εικονίζοντες και τοὶ ζωοποιῷ τριάδι τὸν τρισάγιον γύμνον προσάδοντες. Πᾶσαν νύμβιο ἀποικεῖν ἀποτομεῖ τὰ μέρη μανός τῶν βασιλέων τῶν γόλλων ὑποδειξόμενοι ταῖς ἀγγελικαῖς ἀοράτους δορυφορούμενον τάξησιν. Алілуя, алілуя, алілуя. Мы, херувімаў вобраз таямнічы выяўляючы і жыватворчай Троіцы, тройстую песню спяваючы, кладзем жа зараз усякі жыццёвы клопат, каб нам цара ўсіх прыняць, якога не бачна суправаджае анёльская варта. Алілуя, алілуя, алілуя. Мы, херувімаў таямніча яўляючы, жыватворчай Тройцы трысвятую песню спяваючы, усякі цяпер адкладзём жыццёвы клопат, каб валадара ўсіх мы прынялі, якога не бачна суправаджае анёльская варта. Алілуя, алілуя, алілуя. Святарства Тваё няхай памяне Гасподзь Бог ва ўладарстве сваім, заўжды, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амінь. Вялікага Гаспадара нашага Варфаламея, архіепіскапа Канстантынопаля, Новага Рыма і сусветнага патрыярха, няхай памяне Гасподзь Бог у валадарстве сваім, заўжды, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Верных мітрапалітаў, архіепіскапаў і епіскапаў, увесь святарскі манаскі чын, братоў і сясцёр супольнасці нашай, усіх, хто тут спявае, працуе, усіх нашых ахвярадаўцаў і ўсіх вас, прававерных хрысціянаў, няхай памяне Гасподзь Бог ва ўладарстве сваім, заўжды, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Дабрашчасны Іосіф з дрэва зняў пачэснае цела Тваё, плашчаніцаю чыстаю абвіў і духмянасцямі у гробе новым закрыўшы, паклаў. І за Святым Духам Ты, Хрысце, напаўняеш невыказнае. Жыццядайны, зарай прыгажэйшы, сапраўды за хорам царства знайшы славу нас, Хрысце, магіл Тваіх, канцы нашага уваскрасення. Добрапрыстойны Іосіф, здароўе беззаконнае цела Тваё зняў, спавіўшы яго чыстае палатно з духмянасцю новай магіле паклаў. Зрабі, Госпадзе, добрую ласку сію на паводле волі Тваёй муры Іерусалім, няхай будуць стамілы Твае, будзе ахвяра праўды, прынашэнне спалення Тваіх благіх ахвярнік Айцоў. Амінь. Дапоўнім малітву нашу Госпаду. За ускладзеныя пачэсныя дары Госпаду памолімся. За святы храм гэты, за тых, хто з вераю, пашанай і страхам Божым уваходзіць у яго, Госпаду памолімся. Каб пазбавіцца нам ад усякага гора, гневу і нястачы, Госпаду памолімся. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Каб увесь дзень быў дасканалым, святым, мірным і бязгрэшным, у Госпада просім. Анёла міру, вернага настаўніка, ахоўніка душ і целаў нашых, у Госпада просім. Прабачэнне і адпушчэнне грахоў і правін нашых, у Госпада просім. Добрага і карыснага душам нашым і міру для свету, у Госпада просім. Астатні час жыцця нашага ў міры і пакаянні правесці, у Госпада просім. Хрысціянскага сканчэння жыцця нашага, бязбольнага, непасаромленага, мірнага і добрага адказу на страшным судзе Хрыстовым просім. Усесвятую, беззаганную, найдабраславеннейшую, слаўную Валадарку нашу, Багародзіцу і Вечнадзеву Марыю, з усімі святымі памянуўшы самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Госпадзе Божа, усевладны, адзіны святы, які прымаеш ахвяру хвалы ад тых, хто ад усяго сэрца клічуць Цябе. Прымі малітвы ад нас, грэшных, узнясі іх да святога Твайго ахвярніка і дазволь нам прыносіць Табе дары і ахвяры духоўныя за нашы грахі і памылкі людзей. І палічы нас вартымі знайсці ласку ў Цябе, каб гэтая наша ахвяра была прыемнай Табе, і каб добры дух ласкі Тваёй спачыў на нас і на дарах гэтых, якія прыносяцца, і на ўсіх людзях Тваіх. Шчодрасцямі адзінароднага Сына Твайго, з якім дабраславёны Ты, з прасвятым і добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Мір усім. Духу. Узлюбім адзін аднаго, каб у аднадумнасці вызнаваць. Хрыстос пасярод нас. Ёсць і будзе. Хрыстос пасярод нас. Хрыстос пасярод нас. Хрыстос пасярод Хрыстос пасярод нас. Рачуе. Хрыстос пасярод нас. Хрыстос пасярод нас. Хрыстос пасярод нас. Яўген, Хрыстос пасярод нас. Хрыстос пасярод нас. Хрыстос пасярод нас. Хрыстос пасярод Хрыстос нас. пасярод нас. Пасярод нас. Хрыстос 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 пасярод нас. Нармальна. Хрыстос пасярод нас. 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 Дзверы, дзверы, да мудрасці будзем уважлівымі. Веру адзінага Бога Айца, Усеўладара, Тварца неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Госпада Ісуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага ад Айца, народжанага перад усімі вякамі, святло ад святла Бога істинного, ад Бога істинного, народженого, нествореного, адзінасутнага, за якога ўсё сталася, які дзеля нашага не сышоў з нябёс і ўцялесніўся ад Духа Святога і Дзевы Марыі, стаў чалавекам, быў распяты за нас пры Понтыі Пілаце, і пакутаваў, і быў пахаваны, і ўваскрэс у трэці дзень згодна з Пісаннем, і ўзышоў на нябёсы і сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў славе судзіць жывым і мёртвым, і Яго валадарству не будзе канца. І ў Духа Святога Госпада Жыватворчага, які ад Айца сыходзіць, якому разам з Айцом і Сынам пакланяемся, і якога славім, які гаварыў праз прарокаў, у адзіную святую паўсюдную і апостальскую царкву, но хрышчэнне дзеля адпушчэння грахоў, Чакаю ўваскрасення мёртвых і жыцця будучага веку. Амінь. Станьма добра, станьма са страхам, будзем уважлівымі, каб святое прынашэнне ў міры прынесці. Хвалы. Ласка Госпада нашага Ісуса Хрыста, любоў Бога і Айца і прычасце Святога Духа няхай будзе з усімі вамі. Узвысім сэрцы. Падзякуем Госпаду. І справядліва ёсць пакланяцца Айцу і Сыну і Святому Духу, Тройцы адзінасутнай і нераздзельнай. Належна і правільна Цябе апяваць, Цябе дабраслаўляць, Цябе хваліць, Табе дзякаваць, Табе пакланяцца на ўсякім месцы валадарства Твайго. Бо Ты Бог невымоўны, неспазнавальны, нябачны, неспасціжны, вечна існы і заўжды той самы. Ты і адзінародны Твой Сын, і Дух Твой Святы. Ты прывёў нас з нябыту ў быццё, і ўпаўшых Ты зноў узняў, і неадступна здзяйсняў усё, пакуль нас на неба не ўзвёў, каб паказаць, каб падараваць будучае Тваё валадарства. За ўсё гэта дзякуем Табе і адзінароднаму Твайму Сыну, і Духу Твайму Святому. За ўсе вядомыя і невядомыя, яўныя і няяўныя дабрадзействы, якія для нас здзейсніліся. Дзякуем Табе і за супольнае служэнне гэта, якое Ты ад рук нашых прыняць палічыў годным. Хаця і атачаюць Цябе мноствы арханёлаў, безліч анёлаў, херувімы і серафімы, шасцікрылыя, шматвокія, лунаючы, крыляючы, пераможную песню спяваючы, усклікаючы, выгукваючы, ды прамаўляючы. З гэтымі дабрашчаснымі сіламі і мы, валадаручы Калюбча, усклікаем і прамаўляем. Святы, усесвяты Ты, адзінародны Твой Сын і Дух Твой Святы. Святы, усесвяты Ты, і слава Твая дзівосная. Ты свет Твой так узлюбіў, што Сына Свайго адзінароднага аддаў, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. І Ён прыйшоў і ўсё прамысленне пра нас здзейсніў, і ў ноч, калі быў выдадзены, ці дакладней, калі сам сябе аддаў за жыццё свету, Ён узяў хлеб у свае святыя, беззаганныя, бездакорныя рукі, узнёс падзяку, дабраславіў, разламаў і даў святым сваім вучням і апосталам, кажучы: «Прыміце, ешце, гэта цела маё, якое за вас разломваецца дзеля адпушчэння грахоў». Таксама і чашу пасля вячэры, кажучы: «Піце з яе ўсе, гэта кроў мая новага запавету, якая за вас і за многіх праліваецца дзеля адпушчэння грахоў». Таму, памятаючы гэтую збаўчую запаведзь і ўсё дзеля нас здзейсненае, Крыж, магілу, уваскрасенне на трэці дзень, ушэсце на нябёсы, праваруч сядзенне, другое слаўнае зноў прышэсце. Тваё ад Тваіх, Табе прыносім за ўсіх і за ўсё. Цябе апяваем, Цябе дабраслаўляем, Табе дзякуем, Госпадзе, і молім Цябе, Божа наш, яшчэ прыносім Табе гэтае духоўнае, бяскроўнае служэнне, і просім Цябе, і молім, і ўмольваем, пашлі Духа Твайго Святога на нас і на ўскладзеныя дары гэтыя. І зрабі гэты хлеб каштоўным целам Хрыста Твайго. Амінь. А тое, што ў келіху гэтым, каштоўнаю крывёю Хрыста Твайго. Амінь. Перамяніўшы Духам Тваім Святым. Амінь, амінь, амінь. Пакланяемся святым і пачэсным Целу і Крыві Госпада і Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Каб яны былі тым, хто прычашчаецца на цвярозасць душы, дзеля выбачэння грахоў, дзеля супольнасці са Святым Тваім Духам, дзеля паўнаты валадарства нябеснага, дзеля адвагі перад Табою, але не на суд ці на асуджэнне. Яшчэ прыносім Табе духоўнае гэтае служэнне за спачылых у веры, прайцаў, айцоў, патрыярхаў, прарокаў, апосталаў, прапаведнікаў, евангелістаў, мучанікаў, вызнаўцаў, аскетаў і за ўсякі дух праведны, які ў веры спачыў, асабліва за ўсесвятую беззаганную, найдабраславеннейшую слаўную Уладарку нашу, Багародзіцу і вечна Дзеву Марыю. Госпадзе Божа, памілуй архангелам Юрыем, Госпадзе Ісусе Хрысце, ацалы яго, Госпадзе Ісусе, ацалы яго, Госпадзе Ісусе. Нас, Анастасію, Господи, Што захаваўшы для Госпада радзіла Бога Слова, Багародзіцу Цябе велічваем. За святога Яна, прарока, прадвесніка, хрысціцеля, за святых слаўных і ўсевялебных апосталаў, за святых, памяць якіх сёння адзначаецца, за святога прападобнага Лявонція Карповіча, архімандрыта Віленскага, за ўсіх святых зямлі беларускае і за ўсіх Тваіх святых, праз хадайніцтвы якіх наведай нас, Божа, успомні ўсіх, хто спачыў у надзеі на ўваскрасенне ў жыццё вечнае. І дай ім спачын, Божа наш, дзе ахіне іх святло аблічча Твайго. Яшчэ шчыра молім Цябе, успомні, Госпадзе, ўсіх праваслаўных епіскапаў, якія правільна навучаюць слова Тваёй ісціны, усіх прасвітараў, дыяканаў у Хрысце і ўвесь святарскі і манаскі чын. Яшчэ прыносім Табе духоўнае гэтае служэнне за ўвесь свет, за святую, паўсюдную і апостальскую царкву, за тых, хто праводзіць жыццё ў цноце і сціпласці, за дзяржаву літоўскую, улады, войска яе, за краіну нашу Беларусь і наш беларускі народ. Дай нам, Госпадзе, мірна гаспадарыць на сваёй зямлі, каб мы жылі ў спакоі, лагодна і ціха, з усёй набожнасцю і годнасцю. Сярод першых памяні, Госпадзе, вялікага гаспадара нашага, сусветнага патрыярха Варфаламея. Захавай яго для святых Тваіх цэркваў у міры, цэласці, добрай славе, здароўі, даўгалецці, каб ён правільна навучаў слову Тваёй ісціны. Успомні, Госпадзе, горад гэты, у якім мы жывём, Літву і нашу Беларусь, Украіну, усе гарады і краіны, і тых, хто з вераю жывуць у іх. Успомні, Госпадзе, тых, хто падарожнічае па моры, на зямлі і ў паветры, хто хварэе, пакутуе, хто знаходзіцца зараз у палоне ці несправядлівым зняволенні, і збаў іх, Госпадзе. Успомні, Госпадзе, нашых ахвярадаўцаў, дабрачынцаў у святых Тваіх цэрквах і тых, што памятаюць пра ўбогіх, і на ўсіх нас міласці Твае пашлі. І дай нам адзінымі вуснамі, адзіным сэрцам славіць і апяваць усе пачэснае, цудоўнае імя Тваё, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. І няхай будуць міласці вялікага Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста з усімі вамі. Усіх святых памянуўшы, зноў і зноў у міры Госпаду памолімся. Прынесеныя, асвячоныя, пачэсныя дары, Госпаду памолімся. Каб чалавекалюбны Бог наш, прыняўшы іх на святы, на нябесны духоўны свой ахвярнік, як водар духмянасці духоўнай паслаў нам боскую ласку і дары Святога Духа, памолімся. Адзінства веры і супольнасці са Святым Духам папрасіўшы, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Табе мы давяраем усё наша жыццё і надзею, Валадару чалавекалюбны, і просім, і молім, і ўмольваем. Палічы нас вартымі прычасціцца на нябесна Тваіх страшных таемстваў, гэтай святой духоўнай трапезы, з чыстым сумленнем, дзеля адпушчэння грахоў, дзеля выбачэння правінаў, дзеля супольнасці з Духам Святым, для ўспадкавання валадарства нябеснага, дзеля адвагі перад Табою, не на суд ці на асуджэнне. І палічы нас вартымі, Валадару, з адвагаю, без асуджэння, асмеліцца заклікаць Цябе, нябеснага Бога Айца, і прамаўляць. Ойча наш, які ёсць на нябёсах, няхай свяціцца імя Тваё, няхай прыйдзе валадарства Тваё, няхай будзе воля Твая, як на небе, так і на зямлі. Хлеб наш надзённы дай нам сёння, і даруй нам правіны нашы, як і мы даруем вінаватым нам. І не ўвядзі нас у спакусу, але вызвалі нас ад злога. Бо Тваё ёсць валадарства і сіла і слава Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, на вякі вякоў. Амінь. Мір усім. І духу Твайму. Галовы нашыя перад Госпадам схілім. Дзякуем Табе, нябачны Валадару, што сваёй невымернай сілаю ўсё стварыў Ты і ў багацці міласці сваёй прывёў усё з нябыту ў быццё. Зірні, Госпадзе, з нябёсаў на тых, што схілілі зараз галовы свае перад Табою, бо яны схілілі іх не перад плоццю і крывёю, але перад Табою, велічным Богам. Дык вось, Уладару, прынесеныя тут дары ўсім пароўну раздай, кожнаму паводле патрэбы. Будзь з тымі, хто падарожнічае па моры, на зямлі і ў паветры, аздараві хворых, лекару душ і целаў. Ласкаю і шчодрасцямі і чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, з якім Ты дабраславёны з усе святымі добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Божа, ачысці нас грэшных і змілуйся над намі. Увага! Святое святым. Раздрабляецца і раздзяляецца ягня Божае, якое раздрабляецца, але не раздзяляецца, заўжды есца, але ніколі не з'ядаецца. А тых, хто прычашчаецца, асвячае. Ісус Хрыстос перамагае. Напаўненне Духа Святога. Дабраславёная цеплыня святынь Тваіх заўжды, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амінь. Сённяшняе чытанне, я скажу, што, напэўна, я ўжо гэтую фразу, ну, як это, паўтараю пастаянна, але гэта так. Гэта надзвычай важны урывак чытання апостальскага і не толькі, ўсяго Новага Запавету. Мы добра ведаем, што да Бібліі недобра ставіцца, да Бібліі як да зборніка парад, інструкцый, але вось аўтар гэтага сённяшняга ліста да каласянаў дае адзін і, напэўна, не той што парада, гэта спосаб, і это адзіны спосаб, як можна жыць во Хрысце. Гэты адзіны спосаб — гэта калі мы будзем здольны адмовіцца ад усяго таго, што было уласціва старому чалавеку. І калі ён выкарыстоўвае дзеяслоў «адмовіцца», гэта значыць скінуць адзенне, якое у цябе было, застацца абсалютна голым, то бок прыйсці ў той стан, калі ты нічога без у цябе нічога няма, ты нічога з сябе не ўяўляеш, і толькі ў момант, калі у такі момант мы здольны прызнаць, што ёсць Ісус Хрыстос, які узяў за нас і нясе за нас усё, у тым ліку і тыя грахі, якія нават яшчэ чакаюць нас наперадзе. За ўсё гэта ўжо это ўласцівасць Хрыста, нашага нічога няма. І спроба нам вельмі цяжка зразумець, таму што мы сённяшняй жывем сёння ў культуры, я б яе так называў бы, культура гардэробу. У нас все нам патрэбна, нам трэба адкласці на будучыню нейкія рэчы, а гэта я потым яшчэ буду насіць. А трэба помніць, што нас аўтар ліста каласянаў заклікае адмовіцца, гэта выкінуць. Гэта ніколі больш да гэтага не вяртацца. І не вяртацца, адчуўшы сваю злівасць, адчуўшы сваю няздольнасць, адчуўшы велізарнейшую, самую моцную патрэбу ў Ісусе Хрысце, апрануцца ў Яго і больш ніколі не перапранацца ні ва што. А гэта значыць у першую чаргу адмовіцца ад слоў, якія прыносяць раздзяленне, якія ведаюць, што гэта маё ці не маё, чужое і яно патрэбна мне. І кто-то робіць штосьці не так, як я. І вось гэтыя ўсе падзяленні, яны ў першую чаргу пачынаюцца з слоў. І таму ў гэтым урыўку сённяшнім так багата звернута ўвагі на гэта. І мы мусім, калі мы сапраўды, і гэта спосаб, гэта парада, нават жорсткая парада, вот той будучыні, пра якую казаў падчас казання отец Георгій, та будучыня гартуецца сёння, яе не будзе ніколі, той будучыні, калі мы сёння з гэтага імгнення не будзем усведамляць, што мы апрануты ў Ісуса Хрыста, і іншага варыянта, іншай вопраткі у нас няма і быць не можа. Верую, Госпадзе, і вызнаю, што Ты сапраўды Хрыстос, Сын Бога жывога, што Ты прыйшоў у свет збавіць грэшнікаў, з якіх першы ёсць я. Яшчэ верую, што гэта ёсць само пачэснае цела Тваё, гэта ёсць сама пачэсная кроў Твая. Малюсь Табе, даруй мне правіны мае вольныя і міжвольныя, зробленыя ў словах і справах, свядома і несвядома, і сподобі мяне неасуджана прычасціцца прачыстых Тваіх таемстваў, Госпадзе, дзеля адпушчэння грахоў маіх, дзеля жыцця вечнага. Амінь. Вячэры Тваёй тайнай сёння, Сыне Божий, прычаснікам мне дазволь быць, бо ворагам Тваім я не выдам тайны, не дам Табе пацалунка такога, як Іуда. Але як разбойнік вызнаю Цябе, памяні мяне, Госпадзе, ва ўладарстве Тваім. Няхай не ў суд і не ў асуджэнне будзе мне прычасце святых Тваіх таемстваў, Госпадзе, а дзеля адпушчэння грахоў маіх, дзеля жыцця вечнага. Амінь. Вось я падыходжу да несмяротнага Валадара і Бога нашага. Святое і пачэснае цела Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста падаецца мне, Георгію святару, збаўленне грахоў маіх, у жыццё вечнае. Амінь. Вось я ізноў падыходжу да несмяротнага Валадара і Бога нашага. Святой пачэснай крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста прычышчаюсь я, святар Георгій, у збаўленне грахоў маіх, у жыццё вечнае. Амінь. Со страхом Божиим, верою и любовью приступите. Благословенный тот, приходит во имя Господова, Господь Бог им явился. Хто хоче прыняць Цела і Кроў Хрыстовыя, падыходзьце. Марына прычашчаецца. Святых і пачэсных Цела і Крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Яўген прычашчаецца. Святых і пачэсных Цела і Крыві Госпада Бога, Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Марына прычашчаецца. Святых і пачэсных Цела і Крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Зоя прычашчаецца. Святых і пачэсных Цела і Крыві Госпада Бога і Збаўцы. Алена прычашчаецца. Святых і пачэсных Цела і Крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Карына прычашчаецца. Святых і прэчыстых Цела і Крыві Госпада Бога і Спаса нашага Ісуса Хрыста. Валерыя прычашчаецца. Святых і пачэсных Цела і Крыві Госпада Бога і Спаса нашага Ісуса Хрыста. Ілля прычашчаецца. Святых і пачэсных Цела і Крыві Госпада Бога і Спаса нашага Ісуса Хрыста. Забыў ваша імя. Аляксей прычашчаецца. Святых і пачэсных Цела і Крыві Госпада Бога і Спаса нашага Ісуса Хрыста. Жанна прычашчаецца. Святых і пачэсных Цела і Крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Юрый прычашчаецца. Святых і пачэсных Цела і Крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Дыянісій прычашчаецца. Святых і пачэсных Цела і Крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Андрэй прычашчаецца. Зараз. З хора кто-то причащается? Хор неверующий. Алілуя, алілуя, алілуя. Адмый, Госпадзе, грахі тых, што паміналіся тут, Крывёю Тваёй пачэснаю, малітвамі святых Тваіх заўжды, і цяпер, і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Збаў, Божа, людзей сваіх і дабраславі спадчыну Тваю. Зою знайдзі. Скажы, хай прынясе плед. Плед хай прынясе. Дабраславёны Бог наш заўжды, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Узнёсся Ты на нябёсы, Божа, і па ўсёй зямлі слава Твая. Узнёсся Ты на нябёсы, Божа, і па ўсёй зямлі слава Твая. Станьце роўна, прыняўшы Бога, чысты, несмяротны, нябесны, жыватворчы, страшны, тайна, належна падзякуем Госпаду. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Папрасіўшы, каб дзень гэты быў дасканалым, святым, мірным і бязгрэшным, самі сябе адзін аднаго і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Дзякуем Табе, чалавекалюбны Валадару, дабрадзею душ і целаў нашых, што Ты сёння зрабіў нас вартымі быць удзельнікамі Тваіх нябесных і несмяротных таемстваў. Выпрастай наш шлях, умацуй нас усіх у страху Тваім, захавай наша жыццё, кіруй нашымі крокамі, па малітвах і заступніцтве Всеслаўнай Багародзіцы Вечнадзевы Марыі і ўсіх святых. Бо Ты асвячэнне наша, Табе славу ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, на вякі вякоў. З мірам выйдзем. Госпаду памолімся. Памілуй. Ты дабраслаўляеш тых, хто дабраслаўляе Цябе, Госпадзе, асвячаеш тых, хто спадзяецца на Цябе. Збаў народ свой, дабраславі ўдзел свой, паўнату царквы сваёй асвяці тых, хто любіць красу дома Твайго, праслаў і за гэта боскую Тваю сілу, і не пакінь нас, якія спадзяёмся на Цябе. Мір свету Твайму дай, цэрквам Тваім, святарам і ўсім людзям Тваім. Бо ўсякі добры і дасканалы дар даецца звыш і зыходзіць ад Цябе, Айца свяцілаў, і Табе славу, падзяку і пакланенне ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Ты, Божа, Уладар сусветаў, вялікіх сонцаў і сэрц хвалы. Еще одна есть. Две. Одна. Новым нівам учынкам. Дабраславенне Гасподняе на вас, Яго ласка, чалавекалюбства заўжды, і цяпер, і заўсёды, і на векі вякоў. Слава Табе, Хрысце Божа, надзея наша, слава Табе. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Уваскрэслы з мёртвых Хрыстос, ісцінны Бог наш, малітвамі Прачыстай сваёй Маці, які ў святых айца нашага Яна, архіепіскапа Канстантынопальскага, Златавустага, святога прападобнага Лявонція Карповіча, архімандрыта Віленскага, якога ёсць гэтая царква, малітвамі ўсіх беларускіх святых і ўсіх святых і праведных Бога айцоў, які мае і ўсіх святых памілуе і збавіць нас, бо ён добры і чалавекалюбны. Даражэнькія, дзякую вам за гэтую літургію. Віншую вас той радасцю, якая вось адбылася учора, што багата нашых братоў і сясцёр выйшлі з паволення. Дзякуем. І нашыя малітвы, і прымае намаганне усіх тых мноства людзей, якія працавалі на тое, каб людзі ўрэшце вырваліся з гэтага пекла і жылі свабодным жыццём. Канешне, дэпартацыя фактычна гэта таксама яшчэ адно выпрабаванне, і каму як не нам ведаць, што эміграцыя таксама нялёгкі хлеб. Але прынамсі не ў пакутах, не ў веках, і я вельмі-вельмі радуюся за тое, што выйшаў на волю наш брат у Хрысце Павел Севярынец, і яшчэ, канешне, не атрымалася з ім звязацца. Але я вельмі спадзяюся, што неўзабаве Ён прыедзе ў Вільню. Да, ён будзе тут у нас, і мы зможам разам з ім, вот з нашым такім вызнаўцам, сапраўды раздзяліць Хрыстовую чашу на святой літургіі. Вось. Яшчэ хачу вам нагадаць, што засталося 10 дзён фактычна да свята Раства Хрыстовага. І калі ласка, нагадваю пра тое, што споведзь — гэта таксама вот удзел у таінстве споведзі, гэта наш хрысціянскі абавязак, пакліканне наша. Вось гэта тое, што сапраўды нам трэба. Вот, таму нагадваю, што па суботу у нас споведзь праходзіць пасля вячэрняй, але і ў любы іншы дзень можна пазваніць отцу Александру, напрыклад, і папрасіць пра сустрэчу і паспавядацца. Ці отцу Георгію можна таксама патэлефанаваць, да? Напрыклад. Ну, калі ўжо да отца Александра не дазвоніцеся, то званіце тады. Не дазвоніцеся. Так, что-то яшчэ я хацеў сказаць. Ну, на гэтым тыдні такіх вялікіх службаў няма. Вот, і Падарункі. Да, падарункі. Падарункі. Ну, вот на гэтым тыдні быў дзень нараджэння ў нашай Жаны. Мы яе віншавалі, завезлі падарунак вот у той самы дзень. Але ж сітуацыя да з твайго нараджэння, прабач. Прабач, што так выйшла, вот, што я не запомніў, да, што ўсё ж такі мы з табой у адзін дзень. Вот. Так што, дарагі Евгения, не гледзячы на тое, што мы забылі цябе павіншаваць у той самы дзень, не сумнявайся ў тым, што вялікая наша любоў і павага да цябе. Вот, ты сапраўды маеш пакліканне да Слова Божага, да вот, успрыняцця яго, перажывання яго. Я шчыра кажу, ну, спадзяюся, што ты дастаткова духоўна моцны, каб табе не пашкодзіла пахвала. Вот, бо мы ўсе ведаем, што гэта можа быць небяспечным. Вось, але ж праўда, вот, я вот калі чытаю твае тлумачэнні, гэта штосьці новае. Гэта штосьці новае. Я уже, ну, ведаеце, як уже і ў семінарыі вучыўшыся, і там уже гадоў святар, уже чытана, перачытана гэтых усіх там каментарыяў, там усяго. І вот, ну, праўда, чагосьці новага знайсці — гэта так, ну, цяжкавата. І вот я дзякую Богу у першую чаргу, Евген, што ты можаш прымаць вот ад Бога штосьці новае і можаш перадаваць. Вот, таму усіх, браты і сёстры, сапраўды усіх нас заклікаю: прачытвайце тое тлумачэнне Слова Божага, якое робіць Яўген. Увогуле гэта вельмі правільная хрысціянская традыцыя, парадак такі: кожны дзень чытаць Слова Божае. Вот Яўген кожны дзень выкладвае Слова Божае, тэкст Слова Божага і кароткія каментарыі. Гэта сапраўды варта, вот, варта, і я вот, Яўген, удзячны Богу, вот, і спадзяюся, што ты захаваеш вось гэтую адкрытасць Божага Слова. Вось, так што нашаму шаноўнаму брату Яўгену ты уже не малады, табе трэба уже дзесьці, знаеш, можа, уже і кроў не так это, да. Вот, так што укутвайся, а гэта табе ў кішэньку, вот, яшчэ, да. Дабрадзейнае, мірнае жыццё, здароўе і ўратаванне дай, Господи, дзецям Тваім, Яўгену, Жанне, і захавай іх на шмат гадоў. На шмат гадоў, на шмат гадоў, на. То ведаеце, мне адзін вот украінец, калі пачуў, як беларусы спяваюць «Многія літа», якщо мы спяваем шмат, ён мне сказаў так, што, кажа, ведаеш, в Украіне шмат, кажа, толькі пра сала. Даражэнькі. А яшчэ адзін дзень народзінаў. У нас у ойца Георгія ўсё ж таки быў дзень народзінаў. Ён збягаў ад нашых віншаванняў. Больш таго, я яго пытаўся, што яму падарыць. Ён нічога мне не адказаў, Я таму сказаў, што мне ёсць. Да, я пайшоў да матушкі Зоі. Вось, яна таксама нічога нармальнага не падала. Я пайшоў нават да Алеся. Вось, Алесь вы што яму вельмі патрэбны коцік. І я быў гатовы яму, ну, таму што, ну, коцік, ну, гэта, ну, заўсім усім патрэбны коцік. Вось. Да, але ўсё ж такі ўмяшалася Марына. Вось, і падумала пра тое, што раз отец і матушка Зоя не змаглі сказаць, значыць, яны занадта разумныя. А ўсім занадта разумным немаладым людзям міграцыі, пэўна, патрэбна кніга. Вось. І знайшла бібліяграфічную рэдкасць. Гэта кніга з фотаздымкамі Беларусі. Марына больш раскажа, таму што больш ведае, хто, куды, чаму гэта рэдкасць. Вось, калі ласка. Альбом Бенедикта Тышкевича. Вау. Писали Литватов, Супер. Черногоры, Ленварова, Супер. Белая, А на наступны дзень Дзякую. народзінаў, отец Георгій, если ты не скажешь, што табе трэба, то получишь Не, ведаеце, коціка. Да. Получишь. Дзякую. Дзякую. Яна раз шмат гадоў, да? Знайшлі плёнку, так. Не, ну слухайце, я вельмі, праўда, даражэнькі, я вельмі цэню такія падарункі, вельмі іх люблю. Вось, і вельмі вам удзячны, але я, праўда, мне так вот, я чым старэйшым станаўлюся, мне тым цяжэй перажываць віншаванне, я ўвогуле, ведаеце, станаўлюся нейкім, мяне выбівае з калеі, нават штосьці добрае і так, ну, карацей, дзякую вам. Да, дзякуй. Всё, падыходзьце пад дабраславенне. На шмат гадоў, на шмат гадоў, гадоў, на шмат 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 гадоў. Падыходзьце пад дабраславенне. Всё, дзякуй вялікім усім, хто быў з намі на службе, і да сустрэчы на наступным тыдні. Пока. Таццяна, рады бачыць вас. Яўгенія.